Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Найбліжэйшымі днямі ў Беларусі чакаецца наплыў расійскіх турыстаў. Яны прыедуць у нашу краіну адзначаць навагоднія святы. Паводле расійскага выдання «Ведомасці», Беларусь на трэцім месцы паводле папулярнасці ў расійцаў пасля Турцыі і Таиланду. Найбольшым попытам карыстаецца аздараўленчы адпачынак. Тураператор «Альянс» зазначае, што больш за 80% рэзерваванняў у Беларусі прыпадае менавіта на санаторыі. Менскія ж гатэлі абіраюць толькі 8% турыстаў. У паўтара разу павялічыўся і попыт на экскурсіі. Найчасцей выбіраюць для наведвання старадаўнія палацы, у прыватнасці Мірскі замак. Прываблівае расейцаў і магчымы шопінгу, бо на адрозненне ад усходняй суседкі у Беларусі засталіся розныя заходнія бренды. У Беларусі плануюць павялічыць колькасць платных дарог. У найбліжэйшыя 5 гадоў іх можа стаць больш на 18%. Адпаведную пастанову апублікавалі на нацыянальным прававым партале. Паводле дакументу платнымі збіраюцца зрабіць дадатковыя 313 кіламетраў дарог. Сярод іх асобныя ўчасткі Мінскай колавай аўтадарогі, трасы М14, М3, Менск, Віцебск ды іншыя. Адзначаецца, што для павышэння прывабнасці платных дарог палепшыць іх бяспеку, рэгулявання плыню руху, а таксама скасуюць сезонныя абмежаванні ў нагрузцы. Самолет, што пацярпеў крушэнне ў Казахстане, маглі падбіць сродкі СПА. Пра новыя падрабязнасці катастрофы сведчыць расшыфроўка перамоваў экіпажу з дыспетчерам. Тэлеграм-канал ВЧК ОГПУ, які нібыта расшыфраваў дыялогі, адзначае, што судна не магло сесці ў Грозным праз глушылкі беспілотнікаў. Маўляў, як толькі пілот ішоў на пасадку, яго пераставаў працаваць GPS. У сваю чаргу дыспетчер губляў радар-контакт. Тады лайнер пастанавіў ляцець назад у баку, аднак пры спробе павярнуцца адбыўся выбух і удар элементамі, які пілот прыняў за чараду птушак. З папярэдніх звестак атака адбылася над Наўрускім раёнам, дзе нібыта размешчаныя некалькі вайсковых частак, у тым ліку са сродкамі СПА. Пра выбухі на борце паведамлялі і пасажыры, якія выжылі пасля катастрофы. Третий раз нечто выбухнуло. Был выбух, я не сказал бы, что внутри самолета. Где я сидел, у меня обшивка побач отлетела. Катастрофа самолета, што ляцеў з баку ў Грозны, адбылася паблізу гораду Актау у Казахстане 25 снежня. У выніку трагедыі загінулі 35 пасажыраў і 3 чальцы экіпажу. Джо Байден даручыў Пентагону павялічыць пастаўкі ўзбраення ўкраіне. Заява прэзідэнта США прагучала пасля атакі Расіі на ўкраінскую энергасістэму 25 снежня. За апошнія месяцы Злучаныя Штаты далі ўкраіне сотні ракетаў супрацьпаветранай абароны і яшчэ больш ракетаў пакуль у дарозе. Украінскі народ заслугоўвае таго, каб жыць у міры і бяспецы. І Злучаныя Штаты, і міжнародная супольнасць мусяць і далей падтрымліваць Украіну, пакуль яна не здабудзе перамогу над агрэсіяй Расіі. Атака Расіі па ўкраінскіх гарадах адбылася ў ноч на Раство. У выніку удараў балістычнымі ракетамі і беспілотнікамі былі параненыя сама меней 6 жыхароў Харкава. Яшчэ адна асоба загінула ў Днепрапятроўскай вобласці. Рэжым узмацніў ціск на беларусаў, якія выехалі з краіны пасля 2020-го. Пра асноўныя рэпрэсіўныя захады распавядае праваабарончы цэнтр «Вясна». Паводле праваабаронцаў мэта рэжыму задушыць любую актыўнасць беларусаў у выгнанні. Для гэтага на вымушаных уцекачоў аказваецца усялякі прэсінг, у тым ліку практыка завочных судоў. Сёлета гэтую захаду застасавалі да 110 беларусаў, тады як за мінулы год завочна судзілі 18 нашых суайчыннікаў. Адносна новая практыка ціск на сваякоў зняволеных. Іх арыштоўвалі за атрыманне замежнай дапамогі, дапытвалі і заводзілі шэраг крымінальных справаў. Таксама сілавікі нярэдка пішуць ці тэлефануюць эмігравалым беларусам з пагрозамі ды прапановамі вярнуцца. У Віцебску гарэў інтэрнат тэхналагічнага каледжу. З будынку эвакуявалі 78 асобаў. З папярэдняй інфармацыі загаранне адбылося ў адным з пакояў на другім паверсе інтэрнату. Гарэлі пасцельныя рэчы. Са студэнтаў ніхто не пацярпеў. Цяпер высвятляюцца прычыны пажару. ДАІ правядзе маштабныя рэйды падчас навагодніх святаў. 2 тыдні на дарогах будуць дзяжурыць дадатковыя нарады ДПС. Паводле ведомства правяранні будуць ажыццяўляцца не толькі на трасах, але ў населеных пунктах ды месцах масавых мерапрыемстваў. Пры гэтым адзначаецца, што пад узмоцненым кантролем інспектараў апынуцца не толькі кіроўцы, але і пешаходы. Таксама ў сувязі з пачаткам зімовых канікулаў правераць перавоз пасажыраў, асабліва дзяцей, і выкананне правілаў праезду пешаходных пераходаў. Чтобы научить ребенка правильному и безопасному поведению, нужно самим показывать соответствующий пример. Также важно быть в курсе, где и с кем проводит время подросток. Рэйды пройдуць до 8 студзеня уключна.
У Віліцы напярэдадні святаў зрабілі новае асвятленне. Адзін з ліхтароў выклікаў у вілічукоў незвычайны ажыятаж і стаў сапраўднай славутасцю, піша рэгіянальны партал «Крайбай». Гаворка ідзе пра канструкцыю, што паставілі каля гарадскога гатэлю. Ліхтар мае відовішчны механізм працы, здымае капялюш і запальвае святло, калі паціснуць ягоную жалезную руку. Тое робіць магчымым спецыяльны сэнсар, што счытвае дотыкі. Новае асвятленне найбольш спадабалася дзецям, якія ахвотна вітаюцца з ліхтаром і здымаюць гэта на відэа для сацыяльных сетак. На гэтым я з вами развітваюся. Заахвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. А таксама чытаць Белсат у Тэлеграм. QR-код на вашых экранах. Усяго вам добрага і да сустрэчы.